Вершык пра санкі. Калі мама з татам табе куплялі першыя санкі, ты ведаў, што будзеш катаць усіх дзяўчат у двары. Потым, калі жыватом аб ваду навярнуўся з тарзанкі, ты ведаў, што ёй цікава, патонеш ці не у віры. Калі ў школьным ціры наўмысна паліў па мішэні, ад якой не паспеў яшчэ адысці ваенрук, ты ведаў, што будзе адразу пасля. А потым твае кішэні стануць сховам ад ветру для самых прыгожых рук. Калі крэмзаў парту сцягнутым дома сцізорыкам, з непераможным кампом змагаўся ў шахматы яго. Калі на мяжы скандалу спрачаўся ў класе з гісторыкам, адзін гісторык у класе не ведаў, дзеля каго. І хай аднакласнік з Парыжу сёння глядзіць з дакорам на паралускага лузера, што робіць не тое з жыццём. А ты глядзіш, як дачка глядзіць на хлапцоў. І не сорамна перад ейнаю мамай. Ты быў нармальным дзіцём. Ты умееш гадаць без кавы, досць цынамону і гваздзікі. Арыентуешся ў музыцы і паралельных сусветах. Юная, нібы яшчэ не запалены маладзік, і старая, як вечнасць таму, пагашаны ў небе ветах. Заўсёдніца ў кожным касцёле, сінагозе і кірзе, гатовая ехаць стопам, а потым вяртацца па шпалах, а потым выйсці на подыум, хістаючыся, як на пірсе, такая лёгкая, што, здаецца, змые любы фотаспалах. Покуль метро развозіць па навагоднім аргане, покуль мяне развозіць. Праўду мешаў з маною, ты засынаеш у недасяжнай дзявочай фотамаргане і прачынаешся ў ложку побач са мною. Видите, вершык называется «Несимметричные сны». Нам здаецца, што мы глядзім на свет аднолькава, кахаючы адно аднога, разумеем адно аднога з паўслова, і нам нават сніцца адно і тое ж. Але дайце верыць, нам сняцца розныя рэчы. Каб меў я мабільнік, зараз было б на ім без сямі тры ноч. І мы снім адно аднаго, але без сіметрыі. Ты сніш, быццам я на верш для цябе не шкадую паперы. Я сню, быццам ты мне звоніш, і я звоню табе ў дзверы. Ты сніш, бы вязеш з бацькамі знаёміць, а я, што іх дома няма. І ты са мной застаешся зусім нечакана сама. Ты сніш, нібы я сарамлівы, а я, што нахабны і дужы. Ты быццам кахаю ў душы, а я, што кахаю ў душы. Ты сніш, нібы кажаш, каго яшчэ ў свае запішу я абранніцы, а я, што лаві імгнення і хопіць згадваць аб раніцы. Ты сніш, бы звоніць мабільнік, і мы спыняемся ў выніку. А я, што за кайф, калі табе не ламаюць кайф па мабільніку. Я сню, нібы вучыш мяне такім рэчам, якім не вучылі ў школе. Ты сніш, нібы я нарэшце кажу, чаго не казаў ніколі. Я сню, што мы разам з табой парушаем да раніцы цішыню. У сне, дзе ты проста ню, а я цябе проста сню. Зараз я пакажу. Альбо ўжо нічога. Все-таки покажу песеньку про дзяўчыну. Адно з двух. Уявіце сабе, травень, весна, прыгожа цвіце, бэз. А дзяўчына альбо феміністка, альбо ў яе нешчасліва складваецца каханне. Яна сама прызначае спатканне і сама рве бэз для свайго абранніка. Той, хто раздае таленты, не даў мне талента меладыста, але вельмі хочацца пісаць мелодыі, таму я краду гэтыя мелодыі там, дзе яны дрэнна лежалі. Вы будете пазнаваць. Вось жа песня пра бэз, які сама рве несчастная дзяўчына. Бэз сама рву под окном я. Перад спатканнем сама рву каханаму бэз. Просты бэз, зато эканомія. Лепей каханы з букетам ды сыдзе і без. Увечары прыйдзе адзін, без ахоўніка ляжа і адразу гатоў. Цяжка дзяўчыне кахаць падпалкоўніка ў 18 гадоў. Без самагонкі у сон праваліўся, цяпер не абудзіш кайлом. Так храпіць, ратуй перапонкі. Аж асыпаецца бэз, а дзяўчыне аблом. Што табе сніцца, мужчына з пагонамі, сэрца сваё адчыні. Можа, салдацікаў лічыш вагонамі, можа, да пенсіі дні. Без самурая дзеўка сумуе, як сакура ў самым сакэ. Любы мой, прыходзь, паміраю. Мой камікадзе, хутчэй ты заходзь у піке. Будзе імперія страсці, як з гейшаю спыніцца сэрца ў грудзях. Будзе лунаць па-над хатай тутэйшаю бэз, бела-бэзавы сцяг. Бэз сама рву под окном я. Перад спатканнем сама рву каханаму бэз. Просты бэз, зато эканомія. Лепей каханы з букетам ды сыдзе і без. Я вам прачытаю адзін верш з кніжкі, якая вычурна называецца «Берлібры». Уладзімір Арлоў і Марыйка Мартысевіч, мае сябры, прыдумалі гэтую назву. Гэта верлібры, напісаныя ў Берліне. Але Берлін — гэта месца, дзе добра тужыцца, ностальгіруецца за Беларуссю. Вершык, які называецца «Плакали, знаю». Хлопчык 3 гадоў крочыць побач з маці. А потым як зваліцца, як трахнецца аб асфальт. Каленка разбітая ў кроў, але не плача. Трохгадовыя мужчыны не плачуць. Падымаецца, атрасаецца і незалежным тонам прамаўляе: «Ледзь не ўпаў». Хлопчык 4 гадоў ляжыць на аперацыйным стале і вось-вось заплача, бо які ён ужо мужчына, калі цёця доктар корпаецца чымсьці жалезным яму ў пісе. Дзякуй, хоць бацькоў не пусцілі. Хлопчык 5 гадоў дачакаўся сваёй смачнай перадачы ў загарадным туберкулёзным санаторыі і на радасцях з'еў яе ўсю. Вось толькі памыліўся шафаю, а потым дзяўчынка нешта шукала ў ёй, нічога не знайшла і заплакала. І хлопчык з ёй за кампанію, бо хрен з імі, з апельсінамі, у санаторыі каранцін, і бацькоў зноў не пусцілі. Вунь яны там за вакном махаюць яму рукамі, пакуль ён жарэ чужую перадачу. Бацька трохмесячнай дачкі па дарозе ў лазерную клініку падслухоўвае размову. Хлопчык 3 гадоў крочыць побач з маці. «Мама, а ведаеш, ты таксама памрэш». «Што ты такое вярзеш? Ты што, хочаш, каб твоя мама памерла?» Не, я не хочу, я просто нагадваю. Госпадзі, хай доктарка з лазернай лінзою не памыліцца. Беражы ў дарозе усіх тваіх раздзяўбаяў, усіх сляпых і тых, каму сёння закапалі вочы. Я на правах вядучага ўжо магу выконваць гэтую удзячную ролю. Кніжка сучасная шведскае апавяданне можа быць набытае, і некаторых аўтараў можа быць узяты аўтограф. Чароўная Наста Лабада, пакажыся, калі ласка. Да яе можна звяртацца па гэтую кніжку. Не сумняюся, што можна знайсці новыя кнігі ў Алеся Сцепановича Разанова. Звяртайцеся да яго. Кніжку Берлібры таксама можна набыць непасрэдна ў мяне. А зараз апошняе, што я спяю. Мудрагелістыя, знаете, вучоныя людзі называюць гэта цунтонамі. Это значыць, што музыка чужая, словы таксама чужыя, ніводнага слова майго няма, яно сабранае як дом з цаглінак, з маленечкіх цытатаў. Песня моя, з гонарам прызнаюся пры гэтым. Дзе мой край, там, дзе песню Белавежа пяе, Солнце ў нашым ваконцы распускае косы свае. Ён за пушчай, за лесам, за балотам з дрыгвой, паміж Польшчаю і Расіяй, Украінаю і Літвой. Мой родны кут, як ты мне мілы, песня салаўя, подых ручая, рэха ў гаях. Забыць цябе не маю сілы. Беларусь моя, Беларусь моя, Беларусь моя, кукавала зязюля, пах у лесе чабор, а вышла пинская шляхта на простор, на широкий простор. Хто смяецца апошнім, пан сахі і касы. Собралася бедна басота залатыя ткаць паясы. Ці смачна, дядзечка, прызнайся, чуць віры свае, чуць віры свае, чуць віры свае. Паскудства, браты, не пытайся, дзе басота п'е, дзе басота п'е, дзе басота п'е. Толькі ў сэрцы пачую за краіну я жах. Успомню вострую браму святую і ваякаў на грозных конях. Чорны замак альшанскі сустракае гасцей. Каб любіць Беларусь сваю, трэба дома бываць часцей. Паэт сказаў: п'ем за айчыну, за пахучы бэз, за дрымучы лес, за ўсходні крэс. О, Беларусь, моя шипшина, such a lovely place, such a lovely place, such a lovely place. Мой родны кут, як ты мне мілы, песня салаўя, подых ручая, рэха ў гаях. Забыць цябе не маю сілы. Беларусь моя, Беларусь моя, Беларусь моя.